Вітаю, гэта выданне навіну на Белсаце і я, яго вядоўца Наста Печанькова. У Глыбокім прайшлі масавыя затрыманні. Пра хапун напісаў датычны да сілавікоў тэлеграм-канал «Северная сталіца». Паведамляецца, што беларусы заатрымлівалі за ўдзел у паслявыбарчых пратэстах. 5 з іх прымусілі запісаць пакаяннае відэа. У аднаго з затрыманых у кадры відаць зламаную руку. Літва заблокавала YouTube-каналы беларускіх праўладных СМІ. Усе яны ўваходзяць у склад дзяржаўнага медыяхолдынгу Белтэлерадыёкампаніі і застаюцца пад санкцыямі еўразвязу. Пра гэта паведамляе літоўскае выданне ЛРТ. Агулам пад бан трапілі 18 YouTube-каналаў, сярод якіх акаунты агенцтва АТН, БТ, Фактор BY, Зона X, Радиус ФМ, Радиус ФМ Дом, Радио Сталіца, Радио 1 і Радио Беларусь. Паведамляецца, што каналы заблакавалі на просьбу літоўскай камісіі радыё і тэлевізіі. Гэтую заходу выданню «Позірк» пракаментаваў галоўны дарадца абранай прэзідэнткі Светланы Тихановскай Франак Вячурка. Мы ўдзячныя Літве за ініцыятыву. Гэта прэцэдэнт. Аднак мае сэнс блакаваць прапагандысцкія каналы на платформе ўвогуле, а не толькі ў асобных краінах. Беларускія мытнікі затрымалі 23-гадовага грамадзяніна Латвіі Эмілса Асарса. Паведамляецца, што мужчына меў пры сабе забароненыя рэчывы. Паводле прэс-службы дзяржаўнага мытнага камітэту латыш перасекаў мяжу на пункце пропуску Грыгароўшчына. Наркотыкі ў Асарса нібыта знайшла сабака мытнай службы. Сам маладзён гэты факт адмаўляў. Наркотики употребляли последний раз? Никогда. Неделя-две назад. 2 недели назад? Марихуану? Да. При себе запрещенное что имеется? Нет. У выніку сцвярджаецца, што мужчына перавозіў больш за 1 грам амфетаміна. Наркотыкі ён хаваў пад чахлом мабільнага тэлефона. Паведамляецца, што на латыша завялі крымінальную справу. Пры гэтым рэзананс, які выклікала ў латвійскай прэсе знікненне маладзёна ў Беларусі, ведомства назвала правакацыяй, бо, маўляў, мытня аператыўна паведаміла МЗС Латвіі пры затрыманні іхнага грамадзяніна. Праўладнага блогера і правакатара Яўгена Катлярова будуць судзіць адразу паводле 2 пратэставых артыкулаў. Працэс над ім пройдзе 30 верасня у судзе Новабелецкага раёна Гомля. 48-гадовы гамяльчук Яўген Катляров вядомы сваімі даносамі на беларусаў, што выступаюць супраць рэжыму Лукашэнкі, а таксама інфармацыйнымі ўкідамі ў незалежныя медыі. Вядома, што сёлета ў сакавіку Катляров атрымаў штраф за распаўсюд экстрэмізму, а пасля знік з усіх сацсетак. Цяпер жа праўладнага актывіста абвінавачваюць у дыскрэдытацыі Беларусі і абразе прадстаўніка ўлады. Мужчыну пагражае да 4 гадоў калоніі. Пажары ў Чарнобыльскай зоне ва ўкраіне сталі прычынай павышэння ўзроўню радыяцыі ў Нарвегіі. Аб гэтым паведамляе агенцтва Reuters са спасылку на нарвежскае ўпраўленне радыяцыйнай і ядравай бяспекі. Вымярэнні, падчас якіх выявілі павышаны ўзровень ізатопу радыеактыўнага цэзію, адбываліся ў Сванховдзе і Вікшоф'еле недалёка ад арктычнай мяжы з Расіяй. Гомельскае выданне «Флагшток» адзначае, што гэтыя гарады месцяцца за 2000 кіламетраў ад ЧАЭС. У той жа час у значна бліжэйшых беларускіх населеных пунктах мясцовыя ўлады пра небяспеку не паведамлялі. Пажары ў лясах ва ўкраінскай зоне ЧАЭС адбываліся з 5 да 9 верасня. У гэты час жыхары Гомельскай вобласці скардзіліся на смог і пах гарэлага ў паветры. Уладзімір Зяленскі плануе сустрэцца з кандыдатамі ў прэзідэнты США Камалай Хэрыс і Дональдам Трампам. Тое можа адбыцца на наступным тыдні падчас візіту прэзідэнта Украіны ў Нью-Йорк. Пра гэткія планы паведамляюць выданні Bloomberg і інфармацыйнае агенцтва Reuters. Раней стала вядома пра тое, што Уладзімір Зяленскі возьме ўдзел у пасяджэнні Рады бяспекі ААН у Нью-Йорку 25 верасня. Верагодна, там украінскі лідар прадставіць заходнім хаўруснікам план перамогі Украіны, пра гатоўнасць якога Зяленскі заявіў напярэдадні. Повністю підготовлений наш план перемоги. Цалкам падрыхтаваны наш план перамогі. Усе пункты, усе ключавыя акцэнты, вызначаныя неабходныя дадаткі з дэталямі да плану. Усё прапрацавана. Найгалоўнейшае цяпер рашучасць рэалізаваць. Паводле Зяленскага, план перамогі павінен забяспечыць мір ва ўкраіне, і пры гэтым з яго дапамогай плануюць пазбегнуць замарожвання вайны з Расіяй ці адкладання яе на іншы этап. Следчы камітэт Расіі распачаў крымінальную справу паводле факту стральбы ў маскоўскім офісе «Уалберыс». Абвінавачванні прад'явілі мужу заснавальніцы кампаніі Уладзіславу Бакульчуку, паведамляе расійскае выданне «Ізвесце». Як сцвярджае выданне, акрамя Бакульчука ў справе яшчэ 6 асобаў, іх імёнаў не называюць. Паведамляецца, што іх абвінавачваюць паводле 5 артыкулаў крымінальнага кодексу, сярод якіх забойства і замах на жыццё працаўніка праваахоўных органаў. Страляніна ў маскоўскім офісе «Уалберыс», у выніку якой загінулі 2
асобы і яшчэ 7 пацярпелі адбылася 18 верасня. Тады прэс-служба маркетплейсу паведаміла пра спробу Бакульчука нібыта незаконна трапіць у офіс. Сам мужчына пазней сцвярджаў, што прыйшоў на дзелавую сустрэчу, і яго людзі нібыта не былі ўзброеныя. Сёння ў ліпені стала вядома, што заснавальніца Wildberries падала заяву на развод. Тое адбылося пасля сустрэчы ейнага мужа з кіраўніком Чачэніі Рамзанам Кадыровым, падчас якой Бакальчук паскардзіўся, што Тацяна нібыта звязалася з незразумелую кампаніяй, якая спрабуе аціснуць іх на сямейны бізнес. 33 гады таму БЧБ сцяг і пагоню прызналі дзяржаўнымі сімваламі Беларусі, а наша краіна стала афіцыйна называцца Рэспубліка Беларусь. З нагоды памятнай даты выказалася абраная прэзідэнтка Светлана Ціхановская. Сёння рэжым спрабуе адабраць у нас гэтыя сімвалы, забараніць іх як нешта чужое і варожае. Але ні ціск, ні гвалт, ні пагрозы не могуць сцерці беларускую культуру, гісторыю і ідэнтычнасць. І ніводная ўлада не здолее выкрасці нашае самавызначэнне. Яно належыць не дзяржаве, а народу. Гэта частка нас саміх і яе немагчыма сцерці. Я ўпэўненая, надыдзе дзень, калі бел-чырвона-белы сцяг ізноў будзе лунаць над нашай краінай, як сімвал вольнай Беларусі. Жыве Беларусь! На гэтым я з вами развітваюся. Захвочваю ставіць лайки, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, калі гэта для вас бяспечна. Асноўныя падзеі дня глядзіце ў аб'ектыве. Усяго вам добрага і беражыце сябе.